Дулько Александра, вучаніца 9 класа Трапскага яслі сада сярэдняй школы. Максим Танк. Родная мова. З легендаў і казак былых пакаленняў, з калося цяжкога, жытоў і пшаніц, з узор'яў і сонечных цёплых праменняў, з грымучага зяння бурлівых крыніц, з птушынага шчэбету, шуму дубровы, і з гора, і з радасці, і з усяго таго, што лягло назаўсёды ў аснову святыні народа, бяссмерця яго, ты выткана, дзіўная, родная мова. Няма на зямлі таго шчасця і гора, якога б ты нам перадаць не магла. Няма такіх нетраў, глыбокага мора і гор, праз якія б ты не правяла мяне на радзіму, туды, дзе сягоння стаіць акрываўлены вораг з пятлёй, над спаленай хатай, над родным загонам, над будучыняй і над песняй маёй, над тым, што было і што век будзе вольным. Народ пранясе цябе, родная мова, святлом незгасальным у сэрцы сваім, праз цемру і годы змаганняў суровых, калі шападзе і развеецца дым, і нівы воскросшыя закаласяцца, і зноў прашуміш ты вясновым дажджом, і зноў зазвініш ты у кожнай хаце, цымбалам дасі іх сярэбраны гром, і вусны расквеціш усмешкай дзіцяці.